У студыі культуры завітваюць дырыжоры, музыканты і вакалісты. Радыёканал прапануе рэтра-музыку і сучасныя кампазіцыі, творы розных эпох і жанраў. А, напрыклад, праграма «Беларуская этнафонія» і яе вядучы Яўген Талкачоў знайомяць з айчынным фальклорам. На радыёвещанні фальклор, традыцыйны фальклор даўно ўжо гучыць, і я памятаю нават са свайго дзяцінства, як бабулі спявалі ў радыёкропцы. Ну і я вось далучыўся таксама да гэтай працы з фальклорнымі калектывамі, з фальклорнымі выканаўцамі, а таксама з постфальклорнымі. У вялікай студыі Дома радыё можна ўбачыць самых розных выканаўцаў і музыкантаў, у тым ліку сімфанічнага аркестра і акадэмічнага хора Белтэлерадыёкампаніі. Творы ў іх выкананні таксама гучаць у эфіры канала «Культура». Сапраўды, у вялікай студыі Дома радыё запісваецца шмат музыкантаў, і сучасных, і хор, і аркестр. У эфіры канала «Культура» гучыць музыка на самы розны густ. І класічная, і акадэмічная, і джазавая, і народная музыка. У маіх праграмах рэтра-хіт, якой ужо больш за 15 гадоў, можна пачуць і рэтра-музыку. Белтэлерадыёкампанія, будучы членам Еўрапейскага вяшальнага саюза, знаёміць замежных слухачоў з нашай музыкай і прапануе ў эфіры беларускага радыё лепшыя кантынентальныя канцэрты. Самыя лепшыя канцэрты, якія можна пачуць на розных пляцоўках ва ўсім свеце, не толькі ў Еўропе, в Аўстраліі, у ЗША. Я магу даваць у эфір канала «Культура». У гэтым унікальнасць гэтага праекта, такая сусветнасць. І, безумоўна, тая музыка, якая ствараецца рознымі калектывамі, таксама я выкладаю на гэты сервер, і той, хто цікавіцца, можа і скачаць, і карыстацца ў эфіры таксама. Паспрабаваць сябе ў якасці вядучага канала «Культура» вялікая адказнасць, бо за 95-гадовую гісторыю беларускага радыё пра культурныя падзеі ў эфіры расказвала мноства сапраўдных майстроў слова.